Між тым, свае карэктывы ў ход уборачнай кампаніі могуць унесці неспрыяльныя ўмовы надвор'я. Аранжавы ўзровень небяспекі зноў абвешчаны айчыннымі сіноптыкамі. У сувязі з чым на Гродзеншчыне чакаюцца навальніцы і моцныя залевы. Паводле метэазводак, месцамі магчымы шквалістыя парывы ветру да 18 метраў у секунду. Прагназуецца, што шторм накрые Гродзенскую вобласць ўжо гэтай ноччу. Складаныя ўмовы надвор'я будуць захоўвацца і ў наступны дзень. Тым часам экстранныя службы толькі падвялі вынікі разгулу стыхіі мінулай ночы. Навальніцы, якія суправаджаліся шквалам, прайшліся па двух раёнах Гродзеншчыны – Астравецкім і Смаргонскім. 2 августа шквалистым ветром были повреждены кровли 11 сельскохозяйственных зданий и 7 жилых домов в Островецком районе. В Сморгоне упавшим деревом поврежден легковой автомобиль 2015 года выпуска. Также из-за ударов молнии произошло аварийное отключение электроэнергии в 52 сельских населенных пунктах Островецкого и Сморгонского районов. Бригадами районных электросетей оно восстановлено в кратчайшие сроки. Помощь спасателей в ликвидации последствий непогоды не потребовалась. У сувязі з надыходам новага навальнічнага фронту рэкамендуецца быць асабліва уважлівымі. Падчас руху вадзіцелям вытрымліваць бяспечныя дыстанцыі і выбіраць аптымальны хуткасны рэжым ва ўмовах горада і ў сельскай мясцовасці.